Вітаю всіх на каналі. Меня зовут Карина, і гэта шостая серія праходжання рэплейсту. Асобна яшчэ хочу падзякаваць всіх, хто падпісаўся недавно на мой канал. У нас цяпер ажно цэлых 300. Вельмі прыемна. Вось, па нашых квестах у нас тут трэба палепшыць зброю у ёё. І ўсё яшчэ вісіць у нас агледзь вакзал. Не ведаю чаму, бо мы ўжо ўсё там агледзелі. Вось, Веронікай паглядзелі, таму будзем выходзіць, шукаць её. Слово Веронікі мяне засмуцілі, не мае значэння. Воран, нам трэба аднесці батарэю ёё. Так. Ну ёё мусіць быць у бары. Тут штосьці новае сканаваць ці загада лекару. Так, гэта новае сапраўды. Вероніка, калі ты гэта чытаеш, ідзі спаць, халера. Крызіс прайшоў, я спраўлюся. Калі я бачу, што ты працуеш, паганю ботам пад зад да самага завулку, без жартаў. Па скрыптум перадай Тэмпесту, што гэта ягонай трасцы, усё добра, док, мяне не ашукаць. Калі ласка, аглядзі яго, магчыма, яму патрэбны не толькі болепатольныя сродкі. Амаль гатова, мэм. Чортавы кайданы. А, это я здымаюць? А, гэта мы рабоў, што ли, сюды прывялі таксама? Ну, таго мы ўжо бачылі. Так што ідзем на вакзал, так і быць, яшчэ раз там абяжым усё. Можа, там хтосьці новы з'явіўся. О, у нас тут як быццам бы змяніўся дзень на ноч, таксама паглядзіце. А не, это же... Ну так, это ж вуліца. Адмалявалі просто па-іншаму колеры. Што ты там кажаш? Няўжо там тэрмітаў сапраўды больш няма? Мы цяпер у бяспецы. І ўсё, дзякуючы нам. А птушки, вот кожны раз, калі я прыбягаю, тут птушки, гэта... Бедны стары, ён павінен жыць за нас абодвух. Так, ну што тут у нас? Марш? Ворон, марш? Сюды. Ты мяне ведаеш? Ворон, ну ты чаго? Я Хьюз, Эдвард Хьюз. Мы пазнаёміліся на вечарыне ў вежы Фенікс, памятаеш? Ну, рэч, гэтага не ведаем. Ты блытаеш мяне з кімсьці іншым? О, я зразумеў. Ты мяне не ведаеш, і я цябе дзе ведаю. Хітры ход. Не хвалюйся, Ворон, я магу нас выцягнуць з гэтай дупы. Я думаю, гэта немагчыма. Немагчыма для тых бракоўных, але не для мяне. У мяне ёсць пэўныя грунтоўныя звесткі. І ў горадзе ёсць людзі, гатовыя абмяняць іх на магчымасць пакінуць краіну. Але як ты плануеш дабрацца да Фенікс-Сіці? Ключ у старой сістэме тунэляў. Мне трэба толькі яе ўявіць. Калі б я мог зірнуць на мапу, якую хавае ў сябе гэты хлапец Тэмпест. Я ведаю, дзе гэтая мапа, я магу зрабіць копію. Гэтага недастаткова. Гэтага мне дастаткова. Табе дамовіліся? Я ведаю, што магу на цябе разлічваць, Ворон. Мы з табой аднаго поля ягады. Павер, хутка мы будзем адпачываць дзе-небудзь у Еўропе. Мне трэба толькі дабрацца да Фенікс-Сіці, потым я вярнуся ў лабараторыю. О, правда? Так. Я не прывык быць у такім стане. Таму мне трэба вярнуцца. А, зразумею. Тыпова Ворон, адна праца ў галаве. А як мы пазнаёміліся яшчэ раз? Значыць, мы пазнаёміліся на вечарыне? У 74-м годзе урачыстае адкрыццё вежы Фенікс. Атрымаць запрашэнне туды было сапраўдным гонарам. Я пазнаёміўся з такой колькасцю ўплывовых людзей, нават знайшоў, хто прафінансуе маю палітычную кар'еру. Ты там выглядаў так недарэчна, старамодны касцюм і галава ў аблоках. Без абраз, навукоўцы занятыя сваёй справай, гэта цудоўна. Вось няхай застаюцца ў сваіх лабараторыях, а размову пакінуць людзям накшталт мяне.
Я вельмі хацеў бы зараз быць у лабараторыі. Магу сабе ўявіць. Давайте пра яго мінулае. Як ты сюды трапіў? Хіба ты не ведаеш? Не? Ну, вядома. Мне трапіла ў рукі нешта каштоўнае, таму давялося схавацца ў самым бяспечным месцы. Цяжка знайсці іголку ў стозе сена і не выпацкацца. Гэта разумна. Чыгуначны вакзал сапраўды даволі бяспечнае месца. Ага, я думаю, гэтак жа. Так, вядома, доктор Марш, поспехаў. Некі мутны палітык. Якая гэта каштоўнасць у яго? Адзіна малая яшчэ... Адрамантавала яшчэ адзін аўтамат. Так, пагуляцца можна. У некі новы аўтамат. Хто тут яшчэ, можа, з'явіўся? Так, сканаваць. Вялікая сіла, вялікая адказнасць. Это новы трек. Я просто спадзяюся, што ўсе гэтыя трекі так ці інакш так будуць у гульне, дзесьці там бэкграундам нам будуць уключаць. Таму, канешне, сядзець слухаць кожную песню па 5 хвілін. Басок такі накидываюсь. Да, дроп не расчаровал. Так. Так, тут нечто. Ініціатива Фенікс бярэ кіраўніцтва. Урад бездапаможны, час умешацца народу 5 сакавіка 46 года. Учора недавно створана ініціатива Фенікс апублікавала сваю першую публічную заяву, у якой акрэсліла мэты і задачы, якія перад ёй стаяць. Ініцыятыва аб'яднала больш за 30 дабрачынных і валанцёрскіх арганізацый, прытулкаў, хоспісаў, прыватных клінік і даследчых цэнтраў, якія добраахвотна пагадзіліся засяродзіцца на дапамозе вымушаным уцякаць жыхарам паўднёвых штатаў. Палягчэнне пакут ахвяр прамянёвай хваробы і распрацоўцы метадаў барацьбы з доўгатэрміновымі наступствамі радыяцыйнага ўздзеяння. Арганізацыя прыняла сваім сімвалам міфічную птушку Фенікс. Відавочная метафора яшчэ раз пацвярджае ў заяве, бо ініцыятыва мае на мэце ўзняць Амерыку з попелу, бо ўрад выразна прадэманстраваў сваю пэўную няздольнасць гэта зрабіць. Белы дом пакуль не адрэагаваў на заяву ініцыятывы. Зараз такое адчуванне, што ніякага белага дому не існуе, так што хто перамог, мы ўжо ведаем. Круціцца, верціцца, бясконцы цыкл замочвання, ціскання, зліў. Ні лёгкага дагляду, ні далікатнага прання. Так, йо-йо спачатку, потым пойдзем пагуляем аўтаматы. О, таксама робішся пастаянным наведвальнікам, добра? Не пытаюсь, чаго бургеры. Так, вольны час дракона. Жыццё на вакзале здаецца цяжкім. Гэтак жа, як і ўсюды, толькі крыху больш убогае і пакутнае. Каб выжыць, трэба рухацца далей. Наново вучыцца атрымліваць асалоду ад жыцця. Але як можна атрымліваць асалоду ад такога жыцця? Быць людзьмі, дапамагаць аднаму, дзяліцца ежай і гісторыямі, кахаць. Яшчэ мастацтва, не варта недацэньваць сілу добрай казкі ці песні. Я ніколі не спрабаваў займацца мастацтвам, думаю, у мяне не атрымаецца. Ну, не паспрабуеш, не даведаешся. Ну што, знайшоў працу? Даручэнне тэмпеста не лічыцца. Не, я пра гэта не думаў. Ну, то падумай, моцныя мужчыны нам патрэбны ўсюды, у шахтах, на звалках, у садах. А ты што, у цябе атрымліваецца лепш за ўсё? Аналізаваць даныя, выконваць каманды, біцца. Вось так набор, не дзіўна, што тэмпес цябе прыняў.
Зустрінемося заради пазней, Ворон. Зараз наш пріоритет принести батарею Йо. Так, а Йо хіба не тут? А, я помилилася, окей. Так, про Рича. Наконт чалавека з іменем Рыч. З Тэмпестам няма сэнсу гаварыць, ён цалкам зачараваны ягоным баявымі навыкамі. Патрабуецца праверка. Вероніка апісвае яго як ціхага, ветлівага, занадта наіўнага для свайго ўзросту і схільнага падавацца ўплыву. Кажа, што не адчуваю ад яго небяспекі. Я і давяраю ў гэтым пытанні. Ёё бачыў, як мужык страціў прытомнасць, эпілепсія, траўма. Больш адпаведнай інфармацыі пакуль не знайшоў. Выснова не шпіён карпорацыі. Верагодны прадукт эксперыменту карпорацыі. Няўдала суперсалдат. Паддаследны МК Ульта. Я буду працягваць назіранне, пакуль не атрымаю дальнейшых інструкцый. Ну, это разумна, што яны правяраюць всіх, хто прыходзіць на вакзал. Што ж яны таго палітыка не праверылі, ці ён ім там наплёў. Дзе можа быць яшчэ Ёё? У закавуку тым атрымліваецца? Я ўжо забылася. Рабіла перапынак пасля 5-й доўгай часткі. Так. Цікава, як пластычнасць розуму дзяцей дапамагае ім вытрымліваць рэчаіснасць. Дзіцячы вершак. Сумны коцік, дзе сёння ты хадзіў? На сцяну дзед род летае, гэта проста дзіва-дзіў. Сумны коцік, што ты бачыў на двары? Бачыў, як канае мышка ў ягоным ліхтары. Такая творчасць. Так. Ну, напэўна, ўсё-такі вось тут. О! Ты ж госці хацеў? Гау-гау. Чаму ты працягваеш так на мяне брахаць? Нам з табой трэба неяк усталяваць кантакт. Мабыць, ты хочаш што-небудзь з'есці? Так прыручалі жывёл, правільна? Дазвольнасці табе ежа, магчыма, гэта дапаможа. Ой, калі б мы паразмаўлялі з гэтым песікам раней, можа, мы ў бары бы якраз такі штосьці для яго знайшлі, бо это адзінае месца, дзе, ну, мне здаецца, лагічна пошукаць. А вось знайшлі ее. Так, это что? Ожидаем приемного дня. Можно новины апошние проверить. Сонечные панели без специи, погрозы нема. Так, окей. Ну, і такое ж паведамленне дадалася нам у нотаткі. Ну, яшчэ один котик. Цікава, якая мэта ў гэтай коткі? Здаецца, яна толькі і робіць, што спяць, мурчаць, неяк сумна выглядаюць. Так, Ёё. Батарэя ў мяне. Вось, вазьмі. Выдатная праца, даўно не бачыліся, Кібу. Яны нават не надта цябе змянілі. У гэтай батарэі ёсць імя? Усе мае батарэі маюць імёны. Яны для мяне як дзеці. Людзям шмат у чым хочацца бачыць чалавечы адбітак, асабліва ў дарагіх сэрцу рэчах. Не зважай, дай мне пісталет. Гатова, акумулятор заражаецца сам. Проста карыстайся пісталетам досыць доўга, а пасля энергія запоўніцца. Вазьмі. Пацеш Тэмпеста, хлопец як на іголках з таго часу, як ты з'явіўся. У такі час яна, напэўна, будзе на сходзе рады ў бары. Дзякуй, Ёё. За час з маім дарагім дзіцём? Дзіцём? А, не зважай, так дробязь. Так, штосьці яшчэ можна? Пра штосьці пагаварыць? Правер тэрмінал, калі яшчэ не паспеў. Апошнія навіны ўражваюць. А пра Бэна? Правадыр тэрмітаў, дзядзька Бэн, мне давялося яго забіць. Паляўнічы стаў здабычай, якая іронія. Няма чаго шкадаваць гэтага тэрміцкага злыдня. Ён быў паганым чалавекам і заслугоўваў смерці. Ён прыносіў людзям пакуты, ты гэта спыніў. Вось і ўсё, рухайся далей. У гэтага чалавека было 2 сэрцы, карпорацыя ўзмацніла яго. Не здзіўлюся, з іхнімі
роботам-камбінаторам і столькімі падосліднымі. Мімаволі ўзнікае пытанне, з каго робіць сучасных паліцыянтаў. Колькі людзей выратавалі з тэрмітніка? Ну, я асабіста не лічыў, але дастаткова, каб ушаніць на вуліцы дзікі вэрхал. І Вероніка дадому не вярнулася, значыць, шпіталь перапоўнены. Шчыра кажучы, мяне іх колькасць не хвалюе. Так, так што там, акрамя сонечнай батарэі яшчэ нейкія навіны? О, так. А не, все, только сонечнае. Што тут такога было? Сёння спаўняецца 15 гадоў з таго моманту, як сонечныя панелі былі падключаны да энергасістэмы ЗША. Больш за 30 амерыканскіх гарадоў цяпер абсталяваныя гэтай сістэмай збору, пераўтварэння і захоўвання сонечнай энергіі, што дазваляе краіне скараціць выкарыстанне выкапневага паліва на 60%. На жаль, найбольш агрэсіўныя з бракоўных, так званыя тэрміты, спрабуюць знішчыць панелі за сцяной, каб адабраць у нас бясплатную чыстую энергію. Аднак іх подлыя намеры не застаюцца без наступстваў. Зусім недавно база гэтай злачынства і групіроўкі была разбурана і цяпер ляжыць у руінах. Дэпартамент бяспекі сцяны узмацніў патруляванне. Там вы можаце не турбавацца з сонечнай панелі ў бяспекі. Ну, гэта тая самая нататка, просто калі ён сказаў, што яна важная, я вырашыла ўсё ж такі яе прачытаць. Так, а нашы нататкі што? Што нам сюды дадалі? Скапіяваць карту Тэмпеста, знайсці ежу для пёсіка, якая, я думаю, якраз такі будзе дзесьці каля рады. І далучыцца да рады. Тэмпест якраз у гэтым закавулку, так што давайце, можа, паспрабуем скапіяваць мапу. А Рольфа Гёрта тут няма, я сказаў, што ён можа быць у бары. Мы тут па карту. Дзе яна можа быць? Агонь. Ці варта нам давяраць гэтаму чалавеку, Ворон? Ён так размаўляе, быццам быў тваім добрым сябрам. Я зрабіў копію мапы, спадзяюся, Рольф не супраць. Ну, ён нейкі слізкі тып. Што я нават не думаю, што ён быў нашым сябрам. Але зноў будзем вяртацца ў бар. Ну, на вакзал спачатку. Паразмаўляем з ім яшчэ раз. Эдвард, я прынёс копію мапы. Эдвард? Ох, не. Ён памёр, Ворон. Здаецца, ён забіў сябе, я не разумею. Можа, яго забілі? У яго ў руцэ нататнік? Гэты чалавек быў настолькі напалоханы, што спрабаваў уцячы з краіны. Ты казаў мне, што людзі баяцца карпорацыі, Ворон. Я не пытаўся. Яго ж тут ёсць нейкія агенты карпорацыі ўнутры нашага кам'юніці. Ён напісаў, што звесткі, якія шукае карпорацыя, добра схаваныя. Але плямы ад фарбы на руках і адзення, калі мы размаўлялі мінулым разам, іх не было. Мне варта паспрабаваць знайсці, дзе ён мог дакрануцца да фарбы. Графіці ці мурал. Так, дзённік Эдварда. Трэба ўзяць сябе ў рукі. Гэтыя чортавыя даныя з архіва карпорацыі мой смяротны прысуд. Здолеў трапіць за сцяну. Цяпер дабрацца да мяжы толькі пытанне часу. Я ўжо некалькі месяцаў спрабую патрапіць на поўдзень, куды б я не пайшоў, усюды альбо чортаў патруль, альбо радыацыйная зона. Мабыць, таму бракоўныя і не рыпаюцца. Мне патрэбен хтосьці, хто мяне правядзе, хтосьці, каму я магу давяраць. Што за ёлаб, каб яго курвы дрыслі. Былы вайсковец, праваднік нашай экспедыцыі на поўдзень, выдаў нас чортаваму вайсковаму транспортом, крычаў дэбіл, што яго памылкова адправілі за сцяну. Атрымаў саманаводнай ракетай. Шкада, не паспеў ён зразумець, што карпорацыя выключэнняў не робяць. Да і хрэн з ім. У Мексіку ніяк.
Патрэбны новы план. Павінны быць доступ да лініі метро праз старыя тунэлі. Можа, там я змагу дабрацца да дамбы? Трыяды мяне выцягнуць за кампрамат, які я маю на Фенікс. Прасіць дапамогі ў Тэмпеста бессэнсоўна, гэта дурань наогул не разумее, з чым мае справу. Усе яшчэ не мог паверыць сваім вачам. Воран, сука, марш. Тут, за сцяной. Праўда, паводзіць сябе неяк дзіўна. Бадзяецца, задае дзіцячыя пытанні. Лепш быць асторожным. Карпорацыя, мабыць, даведалася, што я тут, і паслала яго пад прыкрыццём. Хрэн табе ў вочы, спадар марш. То бок ён нам таксама не давяраў. То было ўзаемна. Перадай сваім калегам, каб лепш навучалі агентаў. Одно неправільнае слово і вам гамон, і ні чорта ты не знойдзеш. Ніхто не абыграе Эдварда Х'юза, курва. Ха. Ну, хтосьці абыграў. Так, сейчас мы для тебя вернемся. Ё, вода неяк плеснула в око. Так, ну, у бар. Може там позмовляємо за їжу і нараду. Що там Рада собі думає? Новим жахарам не хапає їжі, нам треба попросити більш припасів. Чорта з два нам що дадуть, ми ранее з голоду здохнем, чим атрымаем штось яшчэ. Нам не спатрэбяцца іх падачкі, калі мы праб'емся праз сцяну. Ну і гэты момант мы зноў ён збег. А ён да нас пабег, кінь. А, выдатна ты падгадаў, як там пісталет? Йо-йо змяніў батарэю, цяпер ён цалкам спраўны. Авой, йо-йо просто бог, усе чулі, у нас ёсць пісталет. Я збяру сваіх хлопцаў, мы гэта зробім, даспадобы вам ці не. Тэмпес, на цане цэлае войска, ты ведаеш, гэта лепш за нас. Фу, не марнуй час, Франческа, закруціла ў мазгах у мальца. Это у цябе, стары, у мозгах закруціла. Як ты сядзеў, калі гарэла прэспара. Там усе дагэтуль пакрыта попелам. Рыч сам всё бачыў, праўда, дружа? Трымай за сваё слово. Яшчэ слова, і я цябе заб'ю. Годзе, Роберт. Вы двое, нікуди ви не пойдзеце. Ось так. Рада вырашыла. Ну, гэта некае самахубства, сапраўды, як і ўсе планы Тэмпеста, яму шансую, што мы побач. Працягвае загрузка. Так. Павярнуліся да Тэмпесту. Под замком ва ўсласным пакоі. Я што, халера дзіця? У вас за Айронвудом адбылася бойка. Яна павінна была... Вядома, бойка. Усе мае чортава жыццё гэта бойка. Нас і нашых родных парэзалі, забралі нашу свабоду. А мы што? Людзі проста баяцца біць у адказ. Гэта лагічна, сілы карпорацыі Фенікс дужыя, нават са зброяй. Зброя — это адзін пісталет. Зброя не мае значэння, рэч, з абодвух бакоў сцяны. Людзей задавальняе быць рабамі. Так, хтось уключыў нам святло. Вероніка, ці хто до нас далучаецца? Што за
Цішэй, я ведаю, што ты ўсё раўно не адступіш, таму бяры ключы і ідзі. Халера, рабіце, што хочаце, але толькі вы ўдваіх, нікога больш. Добра, мы ўдваіх. Добра, здолеем. А матрыарх цыгарку курыць. А толькі каб Аранвуд не ведаў, напэўна. А ты, Рыч, можаш падрыхтавацца на вакзале. Пераканайцеся, што вы гатовыя. Ну, у горшым выпадку проста пазбавіцца ад Тэмпеста. Ну, Рычыка, ты яе чуў. Я пайду праверу машыну. Так, вось у нас з'явілася заданне. Накіруйцеся да сцяны. Матрыярх адпусціла нас пры ўмове, што мы пакінем вакзал незаўважна, і толькі ўдваіх. Наступная мэта вярнуцца ў Фенікс-Сіці праз браму сцяны. Пашукаць фарбу і знайсці ежу для пёсіка. Так, ну на гэтым серыю скончым. Я думаю, наступны будзем рабіць сайт-квесты, пашукаем і фарбу, і ежу, а потым ужо накіруемся да сцяны. Вам дзякуй вялікі за прагляд.